Книга – сумесный проект литоўскага, беларускага и украинскага бакоў, выдадзена на литоўскай и украинской мовах. У соаўтарстве с беларускім гісторыкам Ігорам Марзулюком працавалі украинец Виктор Чаркас и литоўскі навуковец Альфредас Бумблаускас. Первая книжка у год юбилея 2010 года вышла на украинской мове. У 2011 году она была перевыдадзена с захаванием, бачите, формата, иллюстраций, была выдадзена по-литовску. Книга богато оформлена, на сторонках шмат уникальных иллюстраций. Это плён взаимодействия с архивами белорусских музеев. Самые уникальные каштоўныя рэчы з запаснікаў, з экспазіцый. І гэта зрабіла вельмі інфармацыйны ілюстратыўны блок. Ну, кніжка, вы бачите, як яна выдадзена. Тым больш, што гэта яшчэ і ўзор дызайна, узор падыхода к працы. Альбом, які шыкоўна зроблены з замкамі, з гарадамі. Грунвальдская бітва – бітва народаў. Кніга, якая аб'ядноўвае гістарычныя пошукі даследчыкаў трох краін, якія раней уваходзілі ў адну дзяржаву – Вялікае княства Літоўскае. Такая ментальная інтэграцыя стварыла свежий погляд на нашу агульную мінуўшчыну. Это первая премия. У мая повинна быть уручена эта премия. Мне и моим соавторам. Мне, конечно, вельмі приемно, что вот такая падзея адбылася. Мы плануем и надалей такие супольные проекты робить. Я вот у красавіку месяца недзе поеду в Вильнюс. Мы будем там абмяркоўваць формат книги, прысвечанай такой цікавай з'яве, як казацтва і казаччына на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага і на украінскіх землях, і на беларускіх землях. Акрамя таго, Ігор Марзалюк шчыльна працуе над стварэннем новага перыядычнага выдання. Гэта будзе гістарычны альманах, які аб'яднае на сваіх старонках гістарычнае даследаванне, абмеркаванне, распрацоўкі беларускіх гісторыкаў. Тацяна Кірыленка, Александр Дашук, Навіны рэгіён.